ночь. Кветка у недрах лясных распускалася, золотая, огнистая, синяя, на купалле, на росным купалле, у бураломной лясной лагчыне, у глуши, где туманы белые, где живут лесны и трасса, як заўсёды шукали смелые кветку папороть, кветку счастья. Як жадали мець гэту кветку, темных пушчаў глухие шаты, колосы на бедных палетках, люди у темных закураных хатах. Усё было ў гэту ноч звычайным, над огнями лётали тени, пятки янку привычно чаканили, пахло медом мурожное сено. За вячэру скупую сядали дети бедные при лучыне. Загубіўшы вянок, рыдала панам збэшчаная дзяўчына. У клапоўніку лаяўся п'яны. За карчмою кагосьці білі, хтось на пузе ляжаў ачмаганы, і кабета над ім галасіла. З каліты салёнай парожняй, залатоўку ўзяўшы ў рукі, дзед шпаўляў яе ў Божае вогнішча, каб сухоты пусцілі ўнука. Уся краіна над працай гарбела, ела бульбу, не бачыла сала, усе маліліся, усе цярпелі, і усе, як нямыя, маўчалі. І не ведалі вёскі ў дубровах, людзі хмурыя і палеткі, што ўсяму ўжо знайшлося слова, што яно прагрыміць над светам, што язык залаты атрымалі ў гэту ноч пушчы цёмнай шаты, рэчак поўных лянівыя хвалі, занядбаныя чорныя хаты. Хоць нястерпным ставала гора, навуколле пакуль што маўчала, ноч плыла агнямі і зорамі. Нарадзіўся Янка Купала.